Умилованные у Христе Пану братья и сестры, дорогие наши христианские семьи, раніцай, калі маліўся ютрань, пачынаючы з гімну, дакранули мне некаторыя словы з гімну молитвы Касцёла, якімі хачу дзяліцца і разважаць сённяшняй проповедzi з вами. О Езус, Марыя і Юзаф, якая святая супольнасць! Ваш дом зяе кветкамі цнотаў, бруіць ён патокамі ласкаў. Вось гэты убогі падворак, вышэй за шыкоўны дзядзінец. З яго пачалося збаўленне усяго чалавечага роду. О Езус, Марыя і Юзаф, мы вельмі нацешацца хочам і атрымаць усе ласкі спакойнага вашага дома. Это толькі 3 слупкі з гэтага гімна, але найпрыгажэйшыя, якія мяне закранулі. Вось мы сёння, браты і сёстры, углядаемся ў святую сям'ю, молімся за нашыя сем'і. І ўсе мы добра разумеем, на гэтым не будзем канцэнтраваць увагу, што сёння інстытуцыя сужанства і сям'і перажывае крызіс не толькі ў нашай краіне, але ў Европе таксама, і не толькі, у многіх краінах. Задаём пытанне, чаму? Адказ вельмі просты. Таму што мы адыходзім ад пачатку. А дзе пачатак? Кніга быцця. Стварыў Бог Адама і Еву на свой образ і падабенства. Сказаў мужу Адаму: пакінь бацьку і маці і прыляпіся да жонкі сваёй, стаўшы адным целам. Пладзіцеся і размнажайцеся. Вось пачатак. Хто заснаваў гэты пачатак? Хто з'яўляецца галоўным інжынерам гэтага праекту? Бог. Калі чалавек пачынае браць у свае рукі тое, што з'яўляецца праектам Бога, то, на жаль, мы маем у розных галінах опыт, не толькі ў сацыяльнай сферы, і ў навуцы нават, і ў медыцыне, што часамі даходзіць да трагедіі. Злая воля чалавека, спакусы сатаны, наступствы нашага граху. Жыццё без ласкі Божай і без любові нішчаць. І нішчаць таксама нашай сем'і. Таму трэба вяртацца да пачатку. Нічога не трэба новага ствараць, што датычыць сужанства і сям'і. Трэба слухаць Бога і вяртацца да пачатку. Кожны, хто пакліканы да стварэння сям'і, мужчына і жанчына, калі замуж выходзіш альбо жэнішся, памятайце, што Бог дае вялікае заданне, за што адкажаш. Так як у маім выпадку за святарства, то пакліканне іншае. І я буду адказваць за святарства, як я яго пражыў. І насколькі маё святарства было плодным, а вашыя сем'і, насколькі яны былі плоднымі. Святы Ян Апостол сёння ў другім чытанні прыпамінае нам: умілаванае, сэрца наша не асуджае нас, калі сэрца нас не асуджае, то мы маем адвагу перад Богам. Аб чым не просім, атрымаем ад Яго, бо захоўваем запаведзі Ягонай і робім тое, што Яму падабаецца. Калі мы жывём па запаведзях Божых і робім тое, што Богу падабаецца, то тое, да чаго мы пакліканы, яно ідзе ў уласцівым кірунку, яно развіваецца і надае плод. Калі мы не слухаем Бога, не захоўваем Яго запаведзі, а па-свойму гэта неякім чынам ствараем, то мы робім памылкі і знішчаем. У нас няма этой дынамічнай моцы жыцця і любові, которую мы можам толькі ў Господа атрымаць. І ў любым пакліканні,
Мы не сможем реализовать ни свое человечество, ни свое покликание социальное, ни тем больше суженство, коли мы не черпаем самоголовно с Божьей ласки. Это Божий проект суженства и семья. И Ян говорит, а заповедь его такая, как мы верили у імя Сына Его Езуса Христа и любили один одного, як Он нам загадал. Вось это фундамент, на яким будуется суженство и семья. Вера у Езуса Христа, Божого Сына, прийняття всіх даров Ягоних і заповідь любові. Оттуль, это первые строки з гимна. «Ваш дом, святая семья, зяя кветками цнотов и бруить потоками ласков». Наши христианские семьи повинны зять кветками Божьих цнотов, з их повинны бруить потоки ласков Божьих, але яны откуль мають бруить, коли нас веры нема в наших семьях? Коли мы не працуем над верою. Присутность Божьей ласки надається тільки праз веру. Ласка Божия дається праз веру. Пригожа сьогодні від першої мши, сподіваюся, так само сьогодні вистроїться ось праз центр костьола цілий рад суженства і сім'їв, да? Пригожа, але чому нема так кожну неділю, чому нема у нас так у щоденному житті, коли ми разом, сім'я разом, з Богом, передусім з Богом. У наших сім'ях замало говориться про Господа, замало молитви, замало Божьей ласки, там не бруить вот этот поток ласков Божьих. Святая семья была переполненная верою. Нам гэтага не хапае. Працуйте над этим. Мои дорогие, працуйте. Вера – это то, что дает нам присутность живого Бога в нашей семье. Без веры нельзя создать семью, христианскую семью, добрую. Это фундамент, это первое, над чим суженствы и члены семьи повинны працевать. Все. Муж, жонка, дети, все. Вера. Вера у Господа. Принятие Бога в нашу семью. Коли мы принимаем Бога, то Бог нам каже, любите один одного. А это наступная проблема, с которой мы у штоденности в наших семьях не сустракаемся. Я сьогодні на другой імші особливо розважав, де було більше молодих суженствів. То, що як з практики назираю уже в святарському служенні більше 20 років. Это у наших суженствах, найперш, да, про суженство говоримо, поміж жонкою і мужем нема пяшчоти, нема делікатності, нема узаємоодносин. Ми виконуємо обов'язки мужа і жонки, а де дух, а де серце. Это основано на простых речах. Мы не зимные, не контактовные. Мы не умеем обнять один одного, пошкодовать, поцеловать. Некую дипломацию устраиваем поміж собой, некие гоноры носим перед собой, гордыня. Мужчины и женщины – эмоциональное створение Божие. Слава Господу за это. Яны потребують контакту, яны потребують пяшчоти, яны потребують любові, уваги. Я казав навіть прості речі. Жонка змінила прическу або перемалювала колір пазногтів. Не зауважив навіть. Ну, проста реч. А яна гэта зробила ради тебе, наприклад. А калі апошні раз ты з жонкай сядзеў, размаўляў, абдымаўся, абдорваў яе пяшчотамі? Прабачце, тут не пра інтымную сферу рэч, пра духоўную, ад сэрца да сэрца. У нас гэтага не хапае у наших сем'ях, у наших сужэствах. А як мы можем реализовать эту любовь? На чым яна основана? Некаторые мне кажуць, ойча, мужчины, я свою любовь доказываю зарплатой. А давайте вернемся до гимна.
Да? Вось гэты убогі падворак вышэй за шыкоўны дзядзінец. Матэрыяльныя каштоўнасці ў адносінах, яны патрэбныя, але не найважнейшыя. Можна жыць у скромным доме, мець убогі падворак, як мела святая сям'я. Але кошт сужанства, сям'і, духоўны кошт вышэйшы за шыкоўны дзядзінец палацу царскага. Вы можете жыць у палацах, можете мець некалькі этажэй, і кожны будзе жыць на сваім этаже і сядзіць у сваім тэлефоне. А дзе адносіны? А дзе пяшчота, дзе любоў? Праяўляеце гэту любоў адзін да аднаго, сужанства? Праяўляеце гэту пяшчоту і любоў да дзяцей? Сёння дзеткі так прыгожа адказвалі мне кожны раз. Говорю, дзеці, вы ўсё чуеце? Да. Вы ўсё бачыце? Да. Я говорю, вы бачыце? Дзеці ўсё чуюць, усё бачыць. Якія адносіны паміж сужанцамі, так яны назіраюць это ў сваіх бацьках. Мы на кардіатэрапіі, браты і сёстры, з вами працуем над мінулым, так? Адкуль у нас найглыбейшыя раны? Адкуль у нас найбольшыя праблемы, з которымі мы барыкаемся дзесяткі гадоў і не ведаем, як з імі справіцца? Адкуль пачатак? З нашых сем'яў. З нашых незрелых, небожых адносін. З агрэсіі, з крыкаў, са скандалаў, з п'янства, з блудаўства, з іншых праблемаў. Сведкам чаго я і ты былі. І мы найбольш траўмаў получылі якраз такі ў дзяцінстве. І не дзесьці там, не ведаю, у школе, там, на універсітэце. Найбольш адбіваецца ў нас мадэль і образ нашай сям'і. Таму ні ў якім выпадку нельга ставіць матэрыяльныя каштоўнасці вышэй таго, аб чым гаворыць нам Слова Божае адносна сям'і. О Езу, Марыя, Юзаф, мы вельмі нацешыцца хочам і атрымаць усе ласкі ад Господа спакойнага вашага дома. Спакойнага вашага дома. Вы чуеце, браты і сёстры? Ці мы ствараем у нашым доме такую атмасферу, што дзеці нашы хочуць туды вярнуцца? Ці я пасля працы вяртаюся дадому з радасцю? Ці муж з камандыроўкі там вяртаецца з радасцю? Многія людзі мне кажуць, ойча, мне так смутна, мне так цяжка быць дома, у сваёй сям'і, сярод сваіх. А чаму? Таму што ён з мінулага зранены ў сваёй сям'і. Ён там не меў любові. І настолькі ў душы яго ад болі непрабачэння, што ён зараз актуальна саздаў сваю сям'ю і ў ёй не можа быць шчаслівым. Ён нават маючы грошы і ўсе дастаткі. Чалавек – это образ Бога. Мы павінны сэрцам і душою развівацца. І гэта самыя галоўныя каштоўнасці, якія будуюць адносіны паміж членамі сям'і. Не дай Бог беднасць, як і недастатак, это таксама праблема. Але некім чынам не ставіць гэта вышэй. Я абсалютна супраць таго, калі так эканамічна сёння ў нашай краіне здараецца, што няма заробку, мужчыны павінны выязджаць далёка ад сям'і. Ну, яшчэ там месяц, 2-3 дапусціма. Але калі выязджаюць на год, 1,5, якая гэта сям'я? Якое гэта сужанства? Віртуальна сужанства не бывае і быць не можа. Это жывы контакт людзей, это жывы контакт адносін. Жонкі патрэбны муж, мужу патрэбная жонка, дзецям патрэбныя жывыя бацькі, жывы контакт. Вядома, што сем'і трэба садзяржаць, але лепш мець убогі падворак вышэй за шыкоўны дзядзінец, чым жыць у палацах і быць халоднымі і ў канцы 30 год сужанства альбо 45 ісць падаваць на развод.
Хто са мной не згодзіцца, няхай прыйдзе мне аргументы іншыя прадставіць. Запаведь, якая дадзена нам Богам, верыць у імя Иисуса Христа і любіць адзін аднаго. Браты і сёстры, на гэтым будуйце сужэнства. На гэтым будуйце свае сем'і. Молитесь и просите Господа, каб вось это дошло до мяне сёння. Неважно, які стаж мае твоё сужанство і сям'я. Ніколі не позна пачынаць нанова. Адбудоўвайце з Господам усё, што сатана развальвае, што развальваюць нашыя людскія слабасці. У нас некая такая гардыня велізарная, што мы нават перапрасіць адзін аднаго не можам. А Господь нас учыць 77 раз у дзень. У сужанстве это фундаментальна. Закончым гэтымі словамі, якія зачытаў. О Езу, Марыя і Юзеф, мы вельмі нацешыцца хочам і атрымаць усе ласкі спакойнага вашага дома. Амен.